Перад пачаткам канцэрта ў музычным тэатры дырэктар установы Сергей Пукіта узнагародзіў за заслугі не толькі артыстаў балета і вакалістаў, але і работнікаў сцэны, мастакоў і музыкантаў сімфанічнага аркестра, які пад кіраўніцтвам дырыжора Мікалая Макарэвіча ў гэты вечар здзіўляў гледачоў разнастайнасцю рэпертуара. В эту программу войдут лучшие номера из мюзиклов, как тех, которые идут в афише нашего театра, так и просто из бродвейских и других европейских мюзиклов. А что может быть необычного то, что, например, в этой программе прозвучит песня Раймонда Пауса «Миллион алых роз». Программа «Зоркі тэатра з'явяць для вас» і сапраўды сабрана пераважна з песень вядомых мюзіклаў, такіх як «Моя чароўная леді», або эстрадных хітоў, такіх як «Бэсам і Муча». Аднак канцэрт мае і пастановачную скразную лінію, быццам у спектаклі, якім кіруюць адмысловыя вядучыя. Наверное, их можно не совсем назвать ведущими, это скорее действующие актеры, персонажи. Конечно, у них у каждого есть своя история, очень про любовь, про весну, про веру в будущее, про веру друг в друга. Сегодня наши зрители увидят не просто концерт, а полноценное театральное представление со своим сюжетом, причем сюжетом, протяженным во времени, и, конечно, все музыкальные номера выстроены драматургически в зависимости от развития этого сюжета. Як пісаў Владзімір Маяковскі, калі зоркі запаліваюць, значыць гэта каму-небудзь трэба. У запатрабаванасці такіх зорак музычнага тэатра, як народная артыстка Беларусі Наталья Гайда, можна не сумнявацца. Уже сменилось, третье, уже даже четвертое поколение начинаются в театре. И поэтому у нас много замечательных артистов, которые сейчас ведут репертуар. Беларускі дзяржаўны акадэмічны музычны тэатр працягвае святкаваць сваё 50-годдзе. І канцэртная праграма «Зоркі тэатра з'явяць для вас» стала цудоўным падарункам не толькі для гледачоў, але і для саміх артыстаў.